Ліст настаўніку напісалі знакамітыя людзі Гродзеншчыны. Герой Беларусі, старшыня СВК «Прагрэс Верцялішкі» Васіль Равяка, рэктар універсітэта імя Янкі Купалы Ірына Кітурка, гродзенскі мастак Уладзімір Качан, алімпійскі чэмпіён Андрэй Барбашынскі, старшыня аблвыканкама Уладзімір Каранік і многія іншыя на паперы выказалі шчырыя словы ўдзячнасці і павагі сваім галоўным педагогам у жыцці. Здравствуйте, моя первая учительница. Много лет назад вы сказали мне на первом уроке, только усердие и труд откроют двери в мир знаний. Сегодня я убежден, это был лучший совет в моей жизни. Ліст настаўніку – сумесны праект гродзенскага аблвыканкама і тэлерадыёкампаніі «Гродна». Ад ідэі, якая належыць прэс-сакратару аблвыканкама Сергею Шаршаневічу да ўвасаблення, прайшло некалькі дзён. Прадзюсар і здымачная група абласнога ТБ сустрэліся з важнымі ў жыцці рэгіёна людзьмі, якія кіруюць прадпрыемствамі і арганізацыямі, узначальваюць ведамствы і службы, праслаўляюць вобласць сваёй творчасцю і спартыўнымі дасягненнямі. Талакой яны радок за радком написали одиный веншавальный лист до наставника. Все участники проекта вложили душу, вложили свое отношение к педагогам, то реальное отношение, какое должно быть. И люди, которые стали большими руководителями, они, конечно же, помнят вот эту частицу тепла, которую в них вложили педагоги. И самое интересное, никто даже вопросов не задавал, зачем, почему и как. Все с удовольствием откликнулись, мы за это им благодарны. У шарадзе перасвяточных падзей ролік стаў яшчэ адным прыгожым віншаваннем да надыходзячага прафесійнага свята – Дня настаўніка, які ў нашай краіне азначаецца ў першую нядзелю кастрычніка. Это хорошее получилось послание не только их педагогам, а в целом педагогам нашей страны, которые делают замечательное и прекрасное дело, они сеют доброе, полезное. И вот сегодня нужно говорить больше о доброте. Это есть в этом идеология некая, потому что когда будет каждый человек пропускать через себя вот эту доброту, вот это хорошее и полезное, наверное, тогда и мы станем добрее и относиться к окружающим людям. Словы удзячных сваім педагогам гродзенцаў сталі асновай для віншавальнага відэаліста. Убачыць яго можна на сайце аблвыканкама і YouTube-канале тэлерадыёкампаніі «Гродна». Як расказалі арганізатары праекта, арыгінал ліста будзе перададзены ў Музей адукацыі вобласці. Опираясь на вашу руку и руки ваших коллег, я начал свой путь во взрослую жизнь. И сейчас ваш труд позволяет мне твердо стоять на ногах и идти вперед. Спасибо вам.